Адсутнасць святла і аварыі цяпер у мінулым. Без страху дабрацца на свой паверх могуць цяпер і жыхары Брэста. Да канца года ў абласным цэнтры заменяць 125 ліфтаў. Іх агульны кошт больш за 6 мільёнаў рублёў. Сродкі з абласнога бюджэту. Усяго ў Брэсце 600 дамоў, дзе працуюць ліфты. Заменяць там, дзе патрэбна, гавораць камунальнікі. Замена ведется по плану, по нормативному сроку отработки лифта. Организация «Брест-лифт» определяет эти сроки, она ведет документацию всю. И по нормативному сроку его эксплуатации 25 лет они подают списки на их замену. У некаторых домах уже замянили лифтовые подъемники. Такія ліфты з'явіліся ўжо ў 4 дамах горада Брэста. На ўсталяванне аднаго са сродкаў абласнога бюджэту было выделена каля 30 тысяч беларускіх рублёў. Тут прасторная кабіна, зручная панель з кнопкамі і табло з нумерацыяй паверхаў. Ліфт металічны, таму можна і не сумнявацца ў яго надзейнасці. А вось 9павярхоўка на Дуброўцы давно мела патрэбу ў замене ліфта, гавораць мясцовыя жыхары. Чакаць 3 месяцы, пакуль вядзецца рамонт, таксама нязручна, але ўсё ж лепш, чым карыстацца старым пад'ёмнікам. Пра тое, што лесвіца бяспечней, чым ліфт, яны ведаюць не па чутках. Ну, этот у нас-то ехал прямо. Даже на это уже можешь не поймать. Можешь стоять и полчаса, пока поймаешь, час пик. А если так, то будет хорошо. Только если бы он ехал нормально. Не останавливался, не застревал. Бывали случаи, что люди сидели в лифту. Особенно, когда с детками ехали малыми, то детей самих не пускают. А новый есть, конечно, новый. Это комфортно и красиво. За гэты год плануецца замяніць усе старыя механізмы на новыя, каб не ствараць гараджанам дыскамфорт. Усяго ў рэгіёне сёлета належыць замяніць 268 ліфтаў. Новыя ліфты таксама з'явяцца ў шматпавярхоўках Баранавіча, Пінска, Пружан, Лунінца і Кобрына. Тацяна Ігнатавец, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».